Прывітанне, паважаныя гледачы. Вы ўжо і запамятавалі, што існуе такі канал, дзе я, спадзяюся, з розных бакоў распавядаю пра сваё жыццё. То бок, пра жыццё у вёсцы, якая засталася з краю ад вялікіх шляхоў. Гэта толькі чалавеку выпадкова апынуўшамуся ў нашай мясцовасці здаецца, што час тут спыніўся, а жыхарамі з'яўляюцца толькі пеўні, каты ды сабакі. Канешне, гэта не так. За пералётнымі птушкамі паляцелі ў вырай жыхары лецішча. Нават не ведаю, колькі народу застанецца ў вёсцы зімаваць. Зараз нашае даволі невялікае селішча нагадвае зімовы пчаліны вулей. Лёту пчолак уже няма, але жыццё там цепліцца. Цепліцца таму, што кожны ведае сваю справу. А інакш ніяк. Так і ў вёсцы ніхто нікуды не тэлефануе, калі ў хаце халодна ці няма вады. Надзея толькі на сябе. Менавіта вось гэтыя якасці і вабяць людзей ехаць у самыя глухія куты. Ехаць, каб там жыць, каб быць гаспадарамі. Кожны ведае сваю працу. Спытаў дазволу паздымаць суседа Сяргея. Пагадзіўся, саромеецца, але вельмі жадае быць зоркай Ютуба. Таму ніякай усмешкі. Вось такі ён,
Суровы беларускі мужчына. Вось, вы таксама пачулі. 2 разы на тыдзень у нас бывае аўталаўка. І гэта не толькі месца, дзе здзяйсняюцца пакупкі. Хутчэй за ўсё гэта нейкая культурна-асветніцкая кропка. Бо нагледзеўшыся і наслухаўшыся тэлевізару, суседкі бабулі спяшаюцца распавесці пра ўсё свежаму маладому чалавеку мне. І слухаю, каб не пакрыўдзіць. Навіны, хваробы, выбары, дзеці, унукі, каршун забіў курыцу. Кіраўнікі, справа Бога, мы нічога не вырашаем. Анатолійевіч, вам трэба больш есці. Не, ну, я не магу на гэта глядзець. Божачкі, як марудна ён усё робіць. Давай, таварка, яшчэ па кроплі, ды разыходзімся. Давай. А мне вось здаецца, зараз пасадзіць малога за гэты трактар, а сам будзе здымаць. Блогер, ё-маё. Глядзі, глядзі, мабыць, кудысьці сабраўся. Ну дык куды? За контентам. Твар, бачыш, які сур'ёзны. Упусціць. Ну, пакуль будзе ехаць, і мы прыгубім. За дарогу. Ну, на гару ж, напэўна, не палезе. Палезе. Ён жа упёрты як слуп. Хоча, мабыць, рызыкнуць. Андрэаліна не хапае.
Канешне, добра ўладкаваўся. Дзіцё гаспадарку даглядае, жонка ежу гатуе, ды печ топіць. Не, лезе паціху, лезе. Мне здаецца, зараз спыніцца, ды ўніз пакоціцца. Уяўляеш, як загалосіць: ратуйце! Не крычы, вар'ятка, пачуе. Ой, трэба стрэс заліць. Ага, давай па кропельцы. Ну што ён там, прыехаў? Дапоўз. Ну, дзякуй Богу. А то не кіно, а трылер якісь-то. Сэрца калоціцца. Гэта што, за пяском? Зусім паехаў мужчынка. Вакол хаты нельга назбіраць. Мы тут глядзім, а ён там за пяском. Всё, гартай далей. Куды? На Антоху. Яго хоць прыемна глядзець і пачокацца можна. Ну і так далей. Кожны чалавек гаспадар свайго жыцця. І нават у нашай мясцовасці, дзе, здаецца, час спыніўся, жывуць людзі, і ў кожнага свае турботы, свае святы, і нават прусакі ў галаве тут таксама ў кожнага свае. Магчыма, гэта відэа атрымалось трохі нечаканым. Ну дык выказвайце свае заўвагі ў каментарах. А калі нешта спадабалася, падпісывайцеся і заставайцеся на канале. Да пабачэння, паважаныя гледачы. Да наступных сустрэч.